День добрый, панове! Вёска Бережное, Столинский район, Брестская область, Республика Беларусь. Вот эта вёска Бережное, она стоит как раз на березе речки Горынь. Потому что на березе, так и зовется Бережное. Сюда можно потрапить як, значит, рачным шляхом, а можно и сухопутным. Ну так давайте заглянем, да и подивимся, что ж тут робится на березе речки Горынь у вёсцы Бережное. За мной? Невеличкий надел земли на березе речки, калісьці так и называли – беражок. Ну, а вось скуль на гэты беражок апрацоўваць яго прыйшлі першыя людзі сюды, зверху па гарыні ці знізу. Тут я вам уже не скажу. Аб гэтым ведаюць хіба вот толькі хвалі гарыні. Сама гэта рэчка Гарынь, паважаныя, яна пачынаецца аж на ўкраіне ў Цярнопольскай вобласці. І працягласць гарыні 659 кіламетраў. А ўпадае гарынь у Припяць, ну а там у Днепро і ў Чорнае мора. Так што прыйсці сюды людзі маглі і з Чорнага мора, а можа нават і з Дунаю. А як мне Дунаю потиху нести, на мне на Дунаю три човни едуть, проводним човночку коніки ерзуть. У другім човночку малаєці п'ють, у третім човночку дівчата плачуть. Коніки ерзуть, буває ночують, малаєці п'ють, на війну йдуть. Малаєці п'ють, на війну йдуть, дівчата плачуть, що в полон беруть. У летапісы панове Бережное потрапіла ў 1508 годзе. І належала на той час Бережное пінскаму і давыдгарадзецкаму князю Фёдору Ярославовичу. Фёдор Ярославович у 1508 годзе 2 мая піша вось такую грамоту. І гэтая грамата ў архівах захавалася і па сённяшні дзень. І ў ёй сказана, што я, Фёдор Иванович Ярославович, разам са сваёю княгіняю Аленаю жалуем вось гэтае сяло Бережное баярыну нашаму Алешу Пятровичу. І вось таго часу Бережное належала гэтаму слаўнаму палескаму роду аж 4 стагоддзі.
Прозвище свое Алешы вось атрымалі ад заснавальніка гэтага рода, ад валынскага баяры Алешы. А звалі Алешу Александр. І вось гэтага Александра звалі не Александр, а Алеша. Таму што ў дзяцінстве ўсе яго ласкава звалі Алешка, Алеша. Вось гэтая мянушка, як бы, так і стала вось прозвішчам усяго роду Алешаў. Дык вось гэты Александр, заснавальнік роду, Алеша гэты, дык ён быў жанаты з Аленай з роду Макасей, і ў іх вось нарадзіўся сын Хведар. І Хведар, Алеша паважаны, стаў сакратаром у самого караля Казіміра. Хведар быў жанаты з Ганнай Астражэцкай, і ў іх нарадзіўся сын Пятро, які стаў легендай усяго роду Алешаў. Дык вось Пятро Хведарович Алеша, ён быў пад столем мазырскім. Ну і калі вось на нашу зямлю, на Великае княства Літоўскае, напалі крымскія татары, то Пятро Алеша разам з астатнімі мазырскімі хлапцамі выступіў на бой з татарамі. І вельмі добра змагаўся, біўся, але быў паранены і патрапіў у палон. І вось крымскі хан бачыў, які гэта хорошы ваяр Пятро Алеша, і захацеў, каб Пятро перайшоў на ягоны бок і адрокся ад хрысціянства. Але Пятро быў патрыёт сваёй бацькаўшчыны і сапраўдны хрысціянін, і ён наадрэз адмовіўся. І вось калі яго вялі на смерць, то ён ускрыкнуў на латыні «Он мониас мориар», што па-нашаму азначае «Усе мы не памром». І вось гэтыя словы і сталі дэвізам усяго роду Алешаў. На пачатку Алешы вось былі праваслаўнымі, затым уніятамі, а пасля ўжо сталі каталікамі. Але які вось першы храм яны тут пабудавалі? Ці праваслаўную царкву, ці уніяцкую, ці касцёл? Аб гэтым вось тут не ведае, панове, на жаль, ніхто. А вось гэта царква, паважаныя, яна тут паўстала ў 1884 годзе пры шляхцічах Алешах. І з'яўленне гэтай царквы тут вельмі цікавае. І вось лепш за мяне аб гэтым вам раскажа вось мясцовы жыхар. Значыцца, гэта Фёдор Рыгорович Савіцкі. Была деревня за рекою Бережное. Там стоял храм, жили люди. Ну, один дядько сейчас заболел и онемел. Когда он онемел, так ему подсказали кто-то запалить церковь, вот, и будет тебе речь открыться. И вот сейчас запалил. Когда он ее запалил, так тут, знаешь, вся деревня поднялась, что запалил церковь. И собрались его родственники и покупили в соседней деревне вот, старенькую церковь. И привезли ее сюда в Бережное, в это Бережное. С того Бережного в это Бережное привезли. И стали пристраивать. Тоже сделали такой храм, когда больше сейчас существует.
Ёсць тут панове вёска беражное, ёсць тут старое беражное, а ёсць тут яшчэ і новае беражное. Дык вось гэтае новае беражное знаходзіцца якраз вось у кіламетры ад вёскі, а заснаваў гэта новае беражное 12-ты спадкаемца, а значыцца беражнога. Гэта Антоній Цезар Алеша. Вось Цезар Алеша, ён служыў у расійскім войску, значыцца, быў афіцэрам. Ну, а недзе каля 1861 года ён пайшоў у адстаўку. Ну і вярнуўся ж, канешне, на роднае сваё Палессе. Вось сюды, у сваю вёску беражное, у дзядоўскую хату. Цезар Алеша, ён вось жыў у дзядоўскай хаце ў старым беражном, і тут вось у яго прачнулася цяга ў былога афіцэра да сельскай гаспадаркі. І ён пачынае праводзіць тут гаспадарчыя рэформы. А вось тут, дзе зараз новае беражное, ва ўрочышчы Саламяк, ён распрацоўвае лес і займаецца тут жывёлагадоўляй, будуе тут гаспадарчыя пабудовы, садзіць сад і закладае тут вось гэты цудоўны парк. Чаго ты, лося, чаго ты, дзікі, так зямле прылівай. Еш, так зямле прыліваеш. А ці ты, лося, а ці ты, дзікі, сцідзяну зіму чуў. Еш, сцідзяну зіму чуў. Цезар Алеша, паважаны, гэта быў вельмі добры гаспадар і чулы чалавек. Вось перад самым паўстаннем Кастуся Каліноўска да яго вось сюды ў беражное прыязджалі сябры. І вялі тут размову аб паўстанні, значыць. Ну і казалі, што пара пачынаць вось. Але Цезар Алеша, ён ім казаў, што хлопцы, рана яшчэ выходзіць, ды з чым мы выйдзем? Што, з паляўнічымі стрэльбамі і скосамі супраць добра ўзброенага расійскага войска? Але хлопцы яго не слухалі, таму што яны гарэлі жаданнем хутчэй вось вызваліць сваю бацькаўшчыну ад гэтага царскага іга і зрабіць яе незалежнай. Калі вось пачалося паўстанне 1863 года, то вось Цезар Алеша, ён не пайшоў з паўстанцамі ў лес, але не кінуў сяброў. Вось адсюль, з беражнога, ён адпраўляў у лес да паўстанцаў цэлыя абозы з правіантам. А калі паўстанне было задушана, і ў ягоных сяброў паўстанцаў канфіскоўвалі маёнткі, то ён гэтыя маёнткі выкупляў і вяртаў зноў іх сем'ям паўстанцаў. А тых хлапцоў, вось якія не патрапілі ў палон і якія хаваліся вось ад царскіх улад, то гэтым хлапцам ён дапамагаў выехаць за мяжу. Вось такі быў Цезар Антоній Алеша. Цезар Антоній быў жанаты з Александрай Ордай. І вось тут у іх нарадзілася аж 11 дзетак. Гэта 5 дзяўчынак і 6 хлапцоў. Ну і, канешне, для такой вялікай сям'і патрэбна была вялікая хата. Цезар, не будзе ён Цезарам, значыцца, вось тут, у новым беражным, ну, як мясцовыя жыхары кажуць, ва ўрочышчы Саламяк, будуе сабе вось гэты шыкоўны
палац. І вось тут, у гэтым палацы, у Алешаў, захоўваўся іх сямейны архіў. Тут і была вялізная калекцыя абразоў. На сценах тут віселі сямейныя партрэты роду Алешаў. І тут, у вялікай зале, за вялікім сталом, збіралася іхняя сям'я. І вось я яшчэ хочу сказаць, што вось гэтая сядзіба канца 19 стагоддзя, гэтая адзіная на ўвесь Столінскі раён. І на вялікі жаль, што вось па ёй гуляюць не турысты, а ветер. Огни горят на вежах, ворог близко. Бывай, мой друже, нам не отстоять. Не дом, где мы гайдались у колыска, не храм, где нас хотели отпевать. И коньки не стоят на гэтых стенах, зруйнують їх даремно ти, герой. Бо тихо выползая з радостенью, у час, коли потребен кожний вой, зруйнується, згорить метал і древо, камень и шкло, что застанется нам. Але что стены, город станет гневом, и сердцем станет зруйнованный храм. Цезар Алеша, ён усім сваім 11 дзецям даў вельмі добрую, хорошую адукацыю. І яшчэ пры жыцці усе гэтыя свае маёнткі падзяліў паміж дзеткамі. І вось старое бережное дасталася самому малодшенькаму сыну, а новое бережное самому старэйшаму, якого звалі Константин. Дык вось Константин Алеша, ён вучыўся ў Германіі, і ў Германіі атрымаў дыплом матэматыка-астранома. І прыехаўшы вось сюды назад, на радзіму бережное, ён тут займаўся сельскай гаспадаркай, а таксама і навукамі. І тут у яго была абсерваторыя ў палацы. А вось на гэтым балконе, дзе я стаю, тут у яго стаяў тэлескоп, і адсюль ён назіраў за зоркамі. Зараз весна, і ў кампаніі МТС сезон зніжак. Так што хутенька набывайце мабільны телефон, подключайтеся да кампаніі МТС і вы атрымаеце зніжку на абанентную плату тарыфа выдатны. Недалёка вось ад палаца ў Новым Бережным захаваўся і бровар. Вось гэтакі будавалі шляхцічы Алешы недзе напрыканцы 19 стагоддзя. І пасля Алешаў, калі сюды прыйшлі савецкая ўлада, тут гналі, значыцца, спірт. Ну і падчас Другой сусветнай вайны вось у палацы стаяў нямецкі гарнізон, і вось тут немцы гналі спірт. А ў Бережном быў яшчэ другі завод, таксама шляхцічаў Алешаў, дзе немцы выраблялі масла. Дык вось тут з'явіліся партызаны, маслазавод узарвалі, а вот спіртзавод чапаць не сталі, які нямецкі гэты гарнізон. Дарэчы, вось гэты спіртусовы завод працуе і па сённяшні дзень. І сёння тут вырабляюцца розныя алкагольныя і безалкагольныя напоі. Мы скакали, мы плясали аж до ранешней поры. Нам не спать да помогали наши добрые сябры. Грапа, кьянти, да и мартини, хочешь сангрию горы. И чинзана, и гамбары, наши добрые сябры. Наши сябры. Наши сябры. Коли треба з дамой милой закрутить пригожий флирт, отойди нечиста сила, заставайся чистый спирт. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
гэтага вось роду, панове, Алешаў Беражноўскіх выйшла вельмі шмат знакамітых людзей. Ну, вось вы чыталі ж такую казку «Тры таўстуны». Ну, па якой яшчэ кінастужку знялі. Ну, чыталі, і кіно такое бачылі. Дык вось напісаў гэтую казку Юрий Карлович Алеша з роду Алешаў Беражноўскіх. Гістарычная даведка. Юрий Карлович Алеша са старажытнага беларуска-шляхецкага роду герба Брохвіч. Нарадзіўся 19 люта 1899 года. Руска-савецкі пісьменнік. Дзяцінства і юнацтва прайшлі ў Адэсе, дзе і пачалася літаратурная дзейнасць. Разам з Катаевым, Пагрыцкім, Ільфам уваходзіў у калектыў паэтаў. З 1922 году жыў у Маскве. У 1924 напісаў раман-казку «Тры таўстуны». У 1927 годзе раман «Зависть», па якім была пастаўлена п'еса у тэатры Вахтангава. У 1931 напісаў п'есу «Спісак благадзеяння», якая была пастаўлена ў тэатры Мейерхольда. У 1934 годзе кінап'есу «Строгі юнаша», па якой быў зняты фільм рэжысёрам Ромам. У тым жа 1934 годзе Юрий Алеша выступіў на першым з'ездзе пісьменнікаў СССР з пакаяннай прамовай, абяцаючы вызваліцца ад сомнений і страданий і стварыць у прозе чалавека, які стаў бы узорам для савецкай краіны. Пасля гэтага выступу больш нічога не пісаў. Займаўся інсцэніроўкамі класікаў. Памёр 10 мая 1960 года. Пасля смерці ў 1961 годзе выйшла яго кніга «Ні дня без строчкі», дзе сабраны дзённікі і аўтабіяграфічныя запісы. Бацька вось знакамітага пісьменніка Юрія Алешы нарадзіўся вось тут недалёка ў маёнтку Юнішча. Ну і вось пазней ён вось маёнтак прадаў і з сям'ёй выехаў у Расію. Дык вось там у Расіі у яго і нарадзіўся сын Юрий, які стаў пісьменнікам. Бацькі Юрія, яны не змаглі вось прыжыцца на чужбіне і вярнуліся назад, на Беларусь. Вось, правда, не на Палесце ўжо сюды, а ў Гродна. І там яны ў Гродна жылі да апошніх дзён свайго жыцця. А вось сын іхні, ён нарадзіўся ў Расіі, там і застаўся, там ён і жыў. І ўсё казаў, што я прыеду, я абавязкова прыеду на зямлю сваіх дзядоў-прадзедаў. Але вось гарэлка, панове, якая часта падводзіць таленавітых людзей, ды не толькі таленавітых, падвяла і Юрыя. Ён памёр, так і не пабываўшы вось тут, на зямлі сваіх продкаў. Калісьці, панове, вось тут, на беразе рэчкі Гарынь, былі радавыя могілкі шляхцічаў Алешаў. А побач тут былі могілкі яшчэ і сялянскія. Але вось за савецкім часам і тыя, і другія могілкі ўзялі і распахалі тут падполе. І вось надмагільныя пліты з магіл шляхцічаў Алеша былі разабраны проста на падмуркі. І захавалася толькі адна надмагільная пліта з роду Алешаў. Гэта надмагільная пліта шляхціча капітана войска польскага Караля Алешы. Спакон веку вось нашы продкі у пачатку, у канцы вёскі, на скрыжаваннях у шляхоў заўсёды ставілі крыжы, як абярэгі. І вось крыжы стаяць тут і ў Беражном. Але такіх крыжоў, як тут вось, такіх асаблівых, зробленых мясцовымі майстрамі, я яшчэ не бачу нідзе. Калісьці вось паважаныя аўтар «Трох таўстуноў», знакаміты пісьменнік Юрий Карлович Алеша сказаў, што хай будзе свет прыгожы без мяне. Так вось вельмі б мне хацелася, каб так усклікнула вось гэтая сядзіба Алешаў. Вельмі б хацелася, каб яна засталася, была адрэстаўраваная і стала упрыгожваць вось Беражнога, Столеншчыны, Палесся і ўсяе Беларусі. Бо такую гісторыю, панове, мы павінны зберагаць.
Поспехов вам!